ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Адразу без доўгіх словаў прадстаўлю маіх сённяшніх гасцей. Гэта кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўген Прейгерман і каардынатар праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» ініцыятывы «Мінскі дыялог» Дзяніс Мельянцоў. Добрый дзень, шановныя спадары. Добрый дзень. Прычына, якая нас змусіла ці не змусіла, а дала нагоду нам сёння сустрэцца, гэта анансаваная экспертнай ініцыятывай мерапрыемства, якое адбудзецца ўжо на наступным тыдні. 23-25 мая ў Мінску пройдзе форум, міжнародны форум, які так і называецца «Мінскі дыялог». Гэта ўжо не першае мерапрыемства пад такой назвай. Заўсёды яна збірала даволі шырокае кола экспертаў, палітыкаў, аналітыкаў і гэтак далей, але гэтым разам, па-першае, 3 дні ажно, па-другое, вы ў сваім анонсе назвалі гэты форум глобальным. У чым глобальнасць? Ну, па-першае, у тым і глобальнасць, што ён па ўсіх паказчыках і па праграме, па змесце гэтай праграмы, і па колькасці удзельнікаў, і па статусу гэтых удзельнікаў, канешне, куды больш высокі і статусны, чым тое, што мы рабілі раней. І агулам мы праз вось гэты форум як бы робім новы крок у развіцці нашай ініцыятывы. Не ў тым сэнсе, што вось мы як развіваліся і даразвіваліся, а ў тым сэнсе, што тыя мерапрыемствы, якія мы ладзілі апошнія 3 гады, яны былі як бы такімі кавалачкамі, з якіх паступова складалася агульная карціна таго, што мы маем з рэгіянальнай бяспекай, рэгіянальнымі міжнароднымі адносінамі. Я думаю, вось і вы, Зміцер, памятаеце, як мы разглядалі, скажем, там асобна замарожаныя канфлікты, асобны канфлікт ва ўкраіне, асобна мы разглядалі розныя аспекты, скажем, усходняга партнерства. І зараз мы пабачылі, што не хапае вось такой штогадовай, мы спадзяемся, пляцоўкі, дзе мы б маглі сабраць як мага больш экспертаў, якія разбіраюцца ва ўсім коле гэтых шырокіх пытанняў, і разам разглядаць гэтыя пытанні вось на гэтай пляцоўцы. І зразумела, што калі ладзіцца нейкі форум, важна не толькі тое, што адбываецца падчас адкрытых сесій, але ж і тое, што адбываецца падчас закрытых сесій, тое, што адбываецца падчас так званага кулуару. І таму вельмі важна, каб як мага больш кампетэнтных і зацікаўленых удзельнікаў хаця б раз на год вось збіраліся на нейкай пляцоўцы. Ну і потым другі такі важны момант, ён заключаецца ў тым, што калі мы паглядзім на, так бы мовіць, мапу міжнародных падзеяў экспертных, якія ладзяцца ў першую чаргу ў рэгіёне цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, то на вялікі жаль сёння, калі напружанне паміж Расіяй і Захадам дасягае амаль што такога эпагею пасля падзення Берлінскага муру і пасля развалу Савецкага Саюза, напэўна, мы ўсе можам пагадзіцца, гэта самы такі небяспечны, непрыемны момант, калі напружанне проста зашкальвае. І ўсе тыя пляцоўкі, якія вядомыя, якія існуюць, ці большасць з іх, яны на вялікі жаль пераўтварыліся ў частку вось гэтага супрацьстаяння, ў частку інфармацыйна-прапагандысцкай вайны. Вы паедзеце там, напрыклад, у Расію на некаторыя мерапрыемствы і пабачыце, што там людзі паміж сабой неяк спаборнічаюць у тым, як больш хлёстка там назваць паводзіны Захада, да, і нейкія там абразы нават выказваюць. Амаль тое ж самае адбываецца на шмат якіх заходніх пляцоўках, а пляцоўцы, дзе людзі сапраўды размаўляюць, і размаўляюць дзеля таго, каб шукаць нейкія, прынамсі, папярэднія адказы, разумець адзін аднаго, і можа недзе на перспектыву выходзіць на ідэі, якія будуць дапамагаць дээскаліраваць сітуацыю, такіх пляцовак няма. Ну і вось мы хацелі б такую пляцоўку зрабіць. Ну, пакуль вы нам расказалі пра тое, якая гэта будзе шыкоўная пляцоўка, але мы не пачулі ніводнага такога глобальнага імя ад удзельнікаў гэтага мерапрыемства. Ну, вось Дзяніс зараз нам распавядзе. Глобальных імён там, у прынцыпе, дастаткова. Ну, я ведаю, што 350 удзельнікаў з 40 краін, ну, ёсць ж нейкія такія супер-віп-асобы. Ёсць супер-віп-асобы, прычым і з такога палітычнага гледзяшча, да, і з гледзяшча даследчыцка-аналітычнага.
ўзяць хаця б, калі казаць вот пра гэты палітычны ўзровень, так, то у нас на канферэнцыі будзе прысутнічаць генеральны сакратар АБСЕ, напрыклад, Томас Грэмінгер. Гэта такая велічыня досыць вялікая, каб казаць, што у нас ужо такі больш-менш глобальны ўзровень, таму што АБСЕ і геаграфія АБСЕ вы сабе ўяўляеце. Так, плюс у нас будуць прадстаўнікі ад кітайскай акадэміі грамадскіх навук. Гэта таксама, ў прынцыпе, такая навацыя, таму што Кітай звычайна выпадае з такога плана канферэнцыі, таму што звычайна запрашаюць або удзельнікаў з усходу, захаду, там Расія, Злучаныя Штаты, Еўрапейскі Саюз, але забываюць долучаць ось і іншых гульцоў па-за гэтай зонай АБСЕ. Вот мы вырашылі такую памылку выправіць. У нас таксама будзе, калі казаць пра заходніх гасцей, намеснік памочніка генсека НАТО таксама Джеймса Патурай. Такога ўзроўня натаўскіх прадстаўнікоў не было ў Беларусі ўжо даўно. З імёнаў такіх у нас будзе дырэктар Kissinger Associates. Это арганізацыя, которую калісьці заснаваў дзяржсакратар ЗША Генры Кісінджер, ёй пэўны час таксама кіраваў. У нас будзе прадстаўлены найбуйнейшы і найуплывовейшы амерыканскі даследчыцкі цэнтр Rand Corporation. У іх будзе свая секцыя ў межах форума, яны будуць прадстаўляць свае даследаванні, і мы будзем абмяркоўваць іх даследаванні. І, дарэчы, адна з такіх навацыяў гэтага форума ў тым, што мы не проста будзем рабіць такія сесіі з дакладамі, як звычайна гэта робіцца на канферэнцыі. У нас прадугледжана некалькі так званых рэфлексійных сесіяў, калі нашыя партнёры па арганізацыі канферэнцыі яны будуць прадстаўляць свае вынікі сваіх даследаванняў, і удзельнікі канферэнцыі будуць дыскутаваць з нагоды гэтых даследаванняў. То бок гэта яшчэ такая даследчыцкая аналітычная прэзентацыя, можна сказаць. Ну, такія вельмі гучныя імёны вы назвалі, тым не менш да гэтага часу не празвучала імя кіраўніка Беларусі. Вы саромеецеся казаць, што ён будзе ў вас сярод гасцей? Мы чакалі, пакуль ты скажаш пра гэта. Ну, ўсё ж такі, у першую чаргу, форум міжнародны, таму мы і робім акцэнт на міжнародных удзельніках, але ж, ну так, мы маем пацверджанне з боку прэзідэнта Беларусі, што ён мае намер выступіць падчас адной з тэматычных сесіяў і прадставіць сваё бачанне па праблеме таго, як зрабіць усходнюю Еўропу рэгіёнам супрацоўніцтва, а не канфронтацыі. Евген, можна інсайдерскую інфармацыю? А даклад Александру Григорьевичу не вы выпадкова пісалі? У меня есть подозрение, что мог писать Денис Меленцов, але ж он не признаецца, таму дакладнага інсайду няма. Ну, я думаю, што у нашай краіне шмат людзей, якія на дзяржаўным узроўні займаюцца падрыхтоўкай такіх дакументаў, так што там ёсць каму працаваць. Евген, ну не сакрэт, што асабіста вас і вашу каманду ліберальнага клуба, так, ну я не ведаю, там вашы прыхільнікі такія ажно занадта называюць птушанятамі Макея. Апошні раз называлі ваўкамі. Ваўкамі уже? Ну, маладыя ваўкі, да. Это уже рост, да. Вас, Денис, калі не памыляюся, назвалі недэмакратычным экспертам. Я такого не бачу. Тым не менш, ўсё ж таки, як атрымалася, вот, в прынцыпе, та экспертная ініцыятыва, но грамадская. То есть вы ж не нейкая там дзяржаўная структура, грамадская ініцыятыва. Як у вас атрымалася, ну, адна справа, заходнія чыноўнікі там ці палітыкі, яны ўсё ж таки людзі больш адкрытыя. Ну, не будем говорить, там, больш вольныя па часе, а больш адкрытыя. Як атрымалася дамовіцца, каб кіраўнік Беларусі, які не вельмі часта наведвае такога фармату мерапрыемства, арганізаваныя недзяржаўнымі структурамі, дамагчыся яго згоды на ўдзел? Ну, па-першае, я думаю, што сам гэты тэзіс пра тое, што там кіраўнік Беларусі менш адкрыты, ён хутчэй з'яўляецца ж результатам таго, што ніхто дагэтуль асабліва яго нікуды не запрашаў і не спрабаваў гэтага зрабіць. Мы апошнія 3 гады працавалі дзеля таго, каб прадэманстраваць усім, як унутры краіны, так і за межы, што пляцоўка па пытаннях рэгіянальнай бяспекі, рэгіянальных міжнародных адносін у Беларусі, яна для ўсіх карысная. Яна карысная і для Беларусі, таму што яна проста дапамагае нам выбудоўваць вось гэты знешнепалітычны наратыў, згодна з якім мы ўсё ж таки больш зацікаўлены ў тым, каб быць нейтральнай пляцоўкай, а не месцам, дзе знаходзяцца нейкія ўзбраенні, а калі мы ж ведаем, нейкія ўзбраенні
завозіцца ў краіну, то з іншага боку, калі гаворка ідзе пра палітычнае і вайсковае супрацьстаянне, рознага кшталту ракеты пачынаюць на гэтую тэрыторыю вельмі так актыўна нацэльвацца, да? І таму, конечно, мы зацікаўлены тым, каб Беларусь была не месцам, дзе вось гэтае ўзбраенне знаходзіцца. І гэта, я б сказаў абсалютна канкрэтна, ёсць такі базіс нацыянальнага інтарэса краіны. І таму відавочна, што ўсе ў нашай краіне так ці інакш мусяць быць у гэтым зацікаўлены. І тое ж самае для заходняй ці ўсходняй, але ж замежнай аўдыторыі. Мы таксама усе гэтыя 3 гады дэманстравалі, што мы сур'ёзна працуем над тым, каб на экспертным узроўні тут абмяркоўвались пытанні, якія наўрад ці могуць быць абмеркаваныя ў іншых краінах. Таму, па-першае, напэўна, за 3 гады мы змаглі вось нейкую сур'ёзнасць сваіх намераў прадэманстраваць. І потым жа, гэта ж таксама усе, я думаю, памятаюць, недзе 1,5 гады таму была вось гэтая вялікая размова з прэзідэнтам Беларусі, дзе я ў тым ліку удзельнічаў, і я ж тады ўпершыню гэта пытанне ці прапановы агучыў. І тады, як вы памятаеце, Александр Лукашенко адразу даў станоўчы адказ на гэта. Ну і, канешне, мы паспрабавалі капіталізаваць вось гэты адказ дзеля таго, каб праз 1,5 гады вось стала магчымым тое, што адбудзецца на наступным тыдні. Я б тут яшчэ адзін акцэнт дадаў, што апошнія гады і сама дзяржаўная сістэма, яна становіцца больш, скажем так, адкрытая і ліберальная. Мы можам узгадаць тут і канферэнцыю, якая адбывалася 2 гады таму, пашыраючы гарызонт, якая была ў тым ліку арганізаваная Беларускім інстытутам стратэгічных даследаванняў. Тады упершыню прымаў удзел прэм'ер-міністр Беларусі. Да гэтага былі яшчэ канферэнцыі, дзе ўдзельнічалі ў грамадскіх ініцыятывах таксама і дзяржаўныя служачыя. Плюс я тут магу ўзгадаць і тыя семінары разнастайныя, якія праводзіць беларуская хрысціянская дэмакратыя, куды прыходзяць у тым ліку прадстаўнікі міністэрства ўнутраных справаў і ўдзельнічаюць, чаго нельга было нават там сабе ўявіць 5 гадоў таму. Таму тут такі склад, я думаю, абставінаў, з іншага боку, і наша імкненне працягнуць як мага больш высокі ўзровень прадстаўніцтва з розных бакоў, у тым ліку з беларускай дзяржавы, плюс адкрытасць самого цяперашняга беларускага ўраду, большая адкрытасць, плюс іх разуменне таго, што грамадскія ініцыятывы, яны могуць быць карысныя для ўсіх, а не толькі уяўляць сабой пагрозу там бяспекі дзяржаўнаму ладу ці яшчэ нешта вось такое. Якая, дакладней так, ці можа сапраўды, вот вы, Евген, сказалі, што трэба, каб была пляцоўка, дзе можна не проста там спрачацца ці некага абражаць, але і пагаварыць. Але ці можна падчас гэтых сустрэч сапраўды знайсці рашэнне, ну, скажем, вот, украінскага канфлікту, ці канфлікту паміж Захадам і Расіяй? Вот ёсць такія прыклады? Ну, я думаю, што ўсе гістарычныя дамовы вялікія, якія прыводзілі да дээскалацыі міжнароднага напружання і выпрацоўцы нейкіх канкрэтных дамоўленасцяў, у тым ліку, скажем, вось апошнім часам усе ўзгадваюць гэтыя хельсінскія пагадненні, яны ж не з роўнага месца пачыналіся, то бок заўсёды эксперты, ці то дзяржаўныя, як то магло быць там некалькі стагоддзяў таму, ну так умоўна кажучы, ці то больш акадэмічныя, яны заўсёды пачынаюць гэтую дыскусію. І таму зразумела, 25 траўня мы з вамі не пабачым новага свету здесь пасля нашага форуму, але ж у тым-то і моц вось гэтага другога трэка дыпламатыі, як гэта завецца экспертны трэк, што ён больш такі гнуткі, больш крэатыўны, і праз вось серыю такіх паседжанняў, сустрэчаў можна выпрацоўваць нейкія ідэі, якія потым мусяць проста стаць часткай афіцыйнага парадку дня. І менавіта вось гэтым мы будзем займацца. Але ж зноў ж такі, калі свет зараз знаходзіцца ў такім стане напружанасці, зразумела, што зрабіць гэта цяжка, але ж гэта яшчэ раз падкрэслівае проста вагу экспертаў і іх магчымасці неяк тут прасоўвацца. Больш падрабязна пра напружанасці ў сучасным свеце і месцы Беларусі ў гэтым свеце, роля яе ў вырашэнні гэтых напружанасцяў пагаворым у другой частцы нашай праграмы. Я нагадаю, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. В студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, мае сённяшнія госці Евген Прыгерман і Дзяніс Мельянцоў. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20.
Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euroradio.fm и euroradio.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еврорадио. Час ведать, что отбывается. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткі інфармацыйны выпуск навінаў. Блогер Ягор Тубулевич апублікаваў у твітары перапіску з патэнцыйным працадаўцам мінскай крамай Адидас. Усё было добра, пакуль хлопец не сказаў, што ў жыцці карыстаецца беларускай мовай. Гэта стала нагодай для адмовы ў працы. Вы адмаўляеце ва уладкаванні толькі таму, што чалавек выкарыстоўвае дзяржаўную мову, перапытвае Тубулевич. Вы ўсё дакладна зразумелі, адказвае адміністратар крамы. Ганоровы старшыня таварыства беларускай мовы Олег Трусаў лічыць, што ў дадзеным выпадку можна весці гаворку пра дыскрымінацыю па моўнай прыкмеце. Падрабязнасці гэтага скандалу чытайце на euroradio.fm у стужцы навінаў. У Мінску паказалі аўтаматы па продажы талонаў на праезд у грамадскім транспарце. Пакуль іх можна пабачыць толькі на міжнароднай выставе ТІБА-2018. Па словах намесніка гендырэктара Мінстранска Івана Жука, узоры атрыманыя з Польшчы. Яны цяпер праходзяць сертыфікацыю ў нашай краіне. У бліжэйшыя месяцы першыя 4 аўтаматы могуць з'явіцца ў сталіцы ў ажыўлёных месцах. Калі тэставанне будзе паспяховым, прымуць рашэнне пра далейшае набыццё аўтаматаў па продажы талонаў. Адзначаецца, што яны працуюць толькі з банкаўскімі карткамі. Акрамя набыцця талона, аўтамат дазваляе папоўніць картку на праезд. Больш інфармацыі чытайце на euroradio.fm і заставайцеся на нашых хвалях. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Мои сённяшнія госці кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Евген Прейгерман і каардынатар праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» гэтай жа ініцыятывы Дзяніс Мельянцоў. Яшчэ вярнуся да форума, а потым, калі вы не супраць, мы абмяркуем, можа быць, ўсё ж такі сённяшнюю сітуацыю вакол Беларусі, у Беларусі. Я так разумею, што удзел у гэтым форуме не толькі высокіх гасцей з усходу і з захаду, але і найперш кіраўніка Беларусі выклікаў цікавасць унутры Беларусі да гэтага мерапрыемства з боку палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, там, як апазіцыі, так і праўладных. Можа, ёсць ужо просьбы, заяўкі арганізаваць, там, я не ведаю, сустрэчу. У нас жа зараз апошнім часам прадстаўнікі апазіцыі дэмакратычных сіл любяць хадзіць на сустрэчы з рознымі міністрамі, а тут такая магчымасць. Ну, звычайна, такога кшталту мерапрыемствы заўсёды выклікаюць вось такую зацікаўленасць, але ж мы ўжо гэта кажам 3 гады, напэўна, я яшчэ раз гэта скажу, што мы, акрамя ўсяго іншага, выкарыстоўваем гэтую пляцоўку дзеля таго, каб выбудоўваць прафесійную супольнасць людзей, якія ў нашай краіне займаюцца міжнароднымі адносінамі. Пад прафесійнай супольнасцю мы маем на ўвазе тых людзей, якія акадэмічна працуюць з гэтымі пытаннямі, тых, хто працуе вось у полісе, сферы, ну, гэта, так бы мовіць, сінк-тэнкеры, якія не пішуць акадэмічных папераў, але ж аналізуюць тое, што адбываецца тут і зараз. І таксама людзі практычныя, якія займаюцца дыпламатыяй і знешняй палітыкай. Гэта самі дыпламаты, гэта там, скажам, дэпутаты, якія адказваюць за міжнародныя стасункі ў парламенце, нашым ці замежным. І гэта, зразумела, тыя палітыкі, якія на дзяржаўным узроўні прымаюць рашэнні ў галіне знешняй палітыкі. І так как таму, што гэта прафесійная пляцоўка, мы арыентуемся на людзей, якія могуць дадаць нейкую даданую вартасць у нашай дыскусіі. І з гэтага гледзяча мы не запрашаем людзей, якія з'яўляюцца там палітыкамі і робяць заявы нейкага агульнапалітычнага кшталту на той ці іншай імпрэзе. Мы заўсёды кажам, можа, нехта нас не разумее, але ж я яшчэ раз паспрабую гэта данесці. Бываюць нейкія канферэнцыі, напрыклад, у галіне IT. Бываюць, ну, скажем так, канферэнцыі, якія абмяркоўваюць стан навакольнага асяроддзя.
Ну было б напэўна дзіўна, калі б на кожную з такіх канферэнцый грукаліся там нейкія палітыкі і патрабавалі, каб ім далі там трыбуну, каб зрабіць нейкую палітычную заяву. Вось мне падаецца, гэта нейкая непавага да людзей, якія займаюцца прафесійна пытаннямі знешняй палітыкі, там міжнародных адносін бяспекі, калі да іх грукаюцца людзі, які не маюць фактычна прафесійнага дачынення да гэтых пытанняў і патрабуюць, абвінавачваюць іх у тым, што яны кудысьці іх неяк там не запрашаюць. І я просто, сапраўды хочу, каб нас тут зразумелі. Беларусі патрэбныя прафесіяналы, патрэбныя прафесіянальныя палітыкі, а прафесіянальныя палітыкі займаюцца тым, што яны выбудоўваюць свой палітычны патэнцыял, а не намагаюцца нейкую там вялікую ці маленькую падзею выкарыстоўваць выключна ў піар нейкіх сваіх мэтах. І нам патрэбныя прафесіяналы, якія працуюць у галіне знешняй палітыкі і дыпламаты. Вось зараз агулам пакрыўдзіў усіх прадстаўнікоў і лідараў палітычных партый. Не, так, а апошняе, што я тут хочу сказаць, мы ўжо і наўпрост гэта казалі, і ўскосна. Ну, калі партыя мусіць быць зацікаўленая, каб патэнцыял яе экспертнай у знешняй палітыцы быў вялікі, і калі яна хоча рухацца ў гэтым дачыненні, вось што, Зміцер, ты зрабіў як палітычны лідар у такой сітуацыі? Мне падаецца, гэта відавочна. Ты бы, ці я, калі быў там нейкім палітычным дзеячом, я бы выбудоўваў у сваёй партыі вось гэты экспертны складнік. І мы першыя, хто былі б зацікаўленыя, таму што мы хочам, каб беларуская прафесійная супольнасць была якаснай, хто быў зацікаўлены, каб запрашаць гэтых людзей на нашыя паседжанні. Больш за то, я ж вам скажу, што шмат з якіх, у тым ліку, апазіцыйных і праўладных партыяў будуць мець сваіх прадстаўнікоў на нашай вось гэтым форуме і заўсёды маюць прадстаўнікоў. І калі нейкія лідары там палітычных партыяў кажуць, вось нас не запрашаюць, гэта нейкі маналог, ён не інклюзіўны, так гэта таксама тады непавага да тых жа іх паплечнікаў па партыях, якія прыходзяць да нас. Яны ж патрабуюць не таго, каб вось я прыйду і зраблю там якасную прамову. Яны проста патрабуюць фейсам посвяціцца перад камерамі, а гэта нам абсалютна не цікава. Нам такая даданая вартасць не патрэбная. Мы хочам прафесійна гэта ўсё абмяркоўваць. Таму проста, гаспадарства, давайте паважаць адзін аднаго і давайте развіваць сапраўдныя прафесійныя структуры, у тым ліку палітычных партый. Вельмі проста. Ну я тут яшчэ дадам адзін такі момант. І сапраўды, калі апазіцыйныя структуры яны хацелі падтрымаць нейкую інфармацыю з гэтай канферэнцыі, там вынесці для сябе нешта для падвышэння сваёй там ведаў пра міжнародныя стасункі і пытанне бяспекі, то мы будзем рабіць запіс, гэтыя даклады яны будуць даступныя, в прынцыпе з імі можна будзе без праблемаў азнаёміцца пасля канферэнцыі праз там нейкі невялікі час. Таму тут у прынцыпе нічога такого закрытага страшнага не будзе, мы ні ад каго нічога не хаваем, і сапраўды, калі ёсць такі інтарэс, можна будзе азнаёміцца. Калі ўжо можна, калі я ўжо так крыху эмацыйна пачаў пра гэта казаць, вось пэўны час таму, гады 4 ці 5 таму, можа вы памятаеце, мы яшчэ вось у фармаце ліберальнага клуба рабілі такое даследаванне, яно называлася «Індекс эканамічнай адэкватнасці». Мы тады хацелі прадэманстраваць у першую чаргу палітычным партыям, што вось акрамя таго, што яны робяць нейкія агульнапалітычныя заявы, было б добра, каб яны развівалі кампанент эканамічных экспертаў у сваім асяродку. І як мінімум кожная партыя мусіла б мець нейкую актуальную ідзейную эканамічную праграму. Тады мы таксама мелі там на свой адрес шмат які абвінавачванні, што вось мы не разумеем, што роль партыяў іншая, не займацца вось прадуцаваннем гэтых праграмаў, а казаць кожны раз, што вось у краіне ўсё дрэнна і гэтак далей, і гэтак далей. І тады я памятаю, што некаторыя нашы партнёры прапанавалі шэрагу палітычных партый, кажуць, сапраўды, дзіўна, у краіне шмат пытанняў па эканоміцы, а вы працягваеце казаць пра нешта іншае. Давайте мы вам дапаможам развіваць экспертныя кампаненты, пачалі рабіць нейкі там такія вось школы для маладых аналітыкаў, якія працавалі на партыю. І вось што вы думаеце, гэтыя нашы партнёры пабачылі праз некалькі такіх школаў сустрэчу? А тое, што туды пачалі ездзіць ці самі гэтыя лідары апазіцыі, якія прыязджалі там у Вільню ці яшчэ кудысьці, рабілі нейкую заяву і сыходзілі пасля абеду там па нейкіх сваіх справах, ці яны кожны раз проста дасылалі нейкіх людзей, якія нам потым казалі, што нас дасылаюць, ведаеце, гэта як бонус за тое, што мы з'яўляемся чальцамі партыі. І тое ж самае тут. Слухайце, трэба неяк ужо сур'ёзна. Евген, вы не сочыце за трендамі ў палітычным жыцці Беларусі. Селфі Лябедзькі з кіраўніком АБСЕ, Янукевіча з прадстаўніком НАТО, Караткевич с Лукашенко. Ну что вы, это ж любое портфолио прыгожыць. Ну так я ж кажу, таму калі мэта пасвяціць фейсам, то гэта адна справа. Калі мэта сапраўды неяк узбагаціць дыскусію і самому узбагаціцца праз гэтую дыскусію, гэта іншая справа. Добра, крыху да ўсё ж таки больш надзённых пытанняў. Дзяніс,
На сённяшні дзень ўсё ж таки Беларусь, месца Беларусі у гэтым канфліктным свеце, рэгіянальная бяспека, наколькі яна ўплывае на нашу знешнюю палітыку? На нашу знешнюю палітыку гэта сітуацыя ўплывае проста напрамую, наўпрост. Беларусь спрабуе ў гэтым свеце неяк выжыць. І такая сітуацыя для нас вельмі складаная, таму што мы апынуліся паміж молатам і кавадлам, калі наш бліжэйшы саюзнік фармальны, ён знаходзіцца фактычна ў стане канфлікта з заходнім светам, з якім мы спрабуем нармалізаваць адносіны. Адпаведна, нам трэба паміж кропелькамі праходзіць з тым, каб захаваць добрыя стасункі і з саюзнікам, і з краінамі захаду, з якімі, я нагадаю, з Еўрапейскім саюзам. Еўрапейскі саюз у нас другі эканамічны партнёр. Тут хочаш не хочаш, трэба выбудоўваць і палітычныя стасункі. Таму, як, напэўна, усе могуць бачыць, 2014 года Беларусь спрабуе намацаць такую глебу у міжнародным гэтым рэчышчы, каб спрабаваць быць нейтральнай, не будучы фармальна нейтральнай, паколькі мы знаходзімся ў саюзе вайскова-палітычным з Расіяй, у эканамічным саюзе, мы натуральна мусім, у нас ёсць саюзніцкія абавязальніцтвы ў выпадку нейкага канфлікта сур'ёзнага, але тым не менш у мірны час, скажам так, Беларусь спрабуе, гэта таксама такая ўжо збітая фраза з гэтай мультимнагавектарнасцю, шматвектарнасцю, але тым не менш Беларусь, дзе гэта магчыма, яна спрабуе пашырыць сваё поле для манёвры. Мы тут можам узгадаць і сітуацыю па Ўкраіне, і нармалізацыю стасункаў з Захадам, і спробы ўступіць у сусветную гандлёвую асацыяцыю, гэтак далей. То бок, калі тут прыгадаць наш маніторынг знешнепалітычны, які называецца «Мінскі барометр», другі выпуск літаральна быў на мінулым тыдні прадстаўлены, то якраз такі па выніку гэтага маніторинга Беларусь набліжаецца да гэтай прыславутай шматвектарнасці. Мы там індэксуем беларускія знешнепалітычныя акцыі. Атрымліваецца, што і расійскі накірунак, і еўрапейскі накірунак, і кітайскі накірунак у гэты раз паводле маніторинга атрымалі роўную колькасць балаў. Гэта азначае, што за апошнія 2 месяцы Беларусь спрабавала выбудаваць прыкладна розны ўзровень і прыкладна роўную актыўнасць яна дэманстравала на ўсіх гэтых напрамках. Тым не менш, вы ж і сказалі, што ў прынцыпе эта роўнасць балаў, яна, я так перакажу вашыя словы больш проста, гэта як сярэдняя тэмпература по бальніцы ўсё адно, таму што хоць і па 22 бала у нас і з Еўрасаюзам, і з Расіяй, і з Кітаем, але завязаны з Расіяй мы больш шчыльна, з Еўрасаюзам ёсць пэўныя пытанні, і да Еўрасаюза так і не вырашаныя застаюцца пытанні, як візавыя, так няма і базавай дамовы з Еўрасаюзам да гэтага часу, і там яшчэ шмат чаго. Не так даўно праходзіла чарговая каардынацыйная група Беларусі ЕС. Здолелі што-небудзь вырашыць? Вяртаючыся да гэтых індексаў, там, канешне, вы абсалютна правыя, што ў нас розны ўзровень супрацоўніцтва з ЕС, і з Расійскай Федэрацыі, але вось гэтыя індексы, яны паказваюць якраз такі дынаміку супрацоўніцтва. І вось гэтая роўнасць гэтых балаў, она дэманструе, што на гэтым невялікім атрэзку ў 2 месяцы Беларусь спрабавала ўсё ж такі ураўняць нейкім чынам гэтыя напрамкі. Гэта паказвае нам тренд, да чаго імкнецца беларуская дыпламатыя, там беларускія эканамічныя ўлады і гэтак далей, а яны імкнуцца якраз такі ўраўнаважыць. Вяртаючыся да еўрапейскага вектару, то тут склалася такая парадаксальная сітуацыя, што з аднаго боку і Еўрапейскі саюз, і Беларусь зацікаўленыя ў паляпшэнні адносінаў аб'ектыўна. І з эканамічнага гледзяча, з асабліва бяспекавага гледзяча, але накапілася такая колькасць, па-першае, ёсць такі шлейф дрэнных стасункаў за апошнія 15 год, што вось гэтага даверу яго амаль што няма, і яго трэба выбудоўваць. Гэта патрабуе часу. І другі момант, ёсць вельмі важныя такія вострыя пытанні, якія трэба вырашыць. Па-першае, пра што я кажу, гэта атамная электрастанцыя,
і тут ужо адкрыта пра гэта кажуць, што вельмі вострая пазіцыя Літвы ў межах Еўрапейскага Саюза, якая фактычна блакуе перамовы па пагадненням пра візавыя, спрашчэнне візавага рэжыму, прыярытэты партнёрства. І тут якраз такі мы дасягнулі вось такога, можна сказаць, плато, выйшлі на такое пэўнае плато, калі нібыта нашыя стасункі нашмат лепшыя, чым яны былі 10 год таму, 5 год таму, яны лепшыя за ўсю гісторыю, напэўна, але мы не можам вырвацца на якасна новы ўзровень, пакуль мы не вырашым пытанні такого палітычнага кшталту, у тым ліку з нашымі бліжэйшымі суседзямі. Ну, я думаю, што, нягледзячы на ўсе жаданні рухацца далей, скажем, на такое вырашэнне зняццё перашкоды, як адмова ад будаўніцтва АЭС, улада наўрад ці пойдзе. Улады, конечно, не пойдуць на гэта, і тут я думаю, што і нашым літоўскім партнёрам таксама важна гэта зразумець, таму што сапсаваць-то адносіны можна вельмі проста, але трэба прыняць таксама і рэчаіснасць, да, што гэта легітымнае права Беларусі будаваць атамную электрастанцыю, калі яе бяспека не супярэчыць тым патрабаванням, якія існуюць на ўзроўні міжнародных рэгулятараў. Гэта МАГАТЭ. І тут Беларусь нават пайшла на больш важныя саступкі, таму што яна пагадзілася па метадалогіі Еўрапейскага Саюза правесці стрэс-тэсты, якія зараз якраз такі разглядаюцца на ўзроўні Еўрапейскай камісіі, і ў чэрвені мусіць быць даклад прадстаўлены на ЕСаўскім узроўні па бяспецы атамнай электрастанцыі. Таму тут не толькі, я б сказаў, што мяч на беларускім баку, ён таксама і на баку Еўрапейскага Саюза, які не можа не прызнаць тут легітымнасць беларускага рашэння, як ён прызнае легітымнасць, скажем, фінскага рашэння будаваць такую ж самую электрастанцыю за па расійскіх, як это называецца, тэхнічных умовах і расійскім бокам. Евген, спачатку трохбаковая група па перамовах па ўрэгуляванні канфлікта на Донбасе, потым у нармандскім фармаце перамовы. Зараз вот ваша ініцыятыва, ваш форум становіцца таксама такім вельмі шырокай, глобальнай, як вы кажаце, перамоўнай пляцоўкай. Гэта, канешне, добра. Імя Беларусь гучыць у свеце, але ці можам мы падчас, хоць мы ствараем умовы іншым, каб яны тут перамаўляліся, але адначасова праз гэта вырашыць свае такія, можа быць, местачковыя ў двукосі пытанні і праблемы? Ну, я б не сказаў, што гэта местачковыя пытанні і праблемы. Гэта класічныя пытанні і праблемы нацыянальнай бяспекі. І калі мы паглядзім на шмат якія краіны, якія знаходзяцца прыблізна ў такіх жа умовах, як Беларусь, тут маецца на ўвазе геапалітычную умову ў першую чаргу, то бок якія суседзі ў нас, якія інстытуцыйныя адносіны ў нас з рознымі там ваенна-палітычнымі ці эканамічнымі блокамі і гэтак далей, то вось такая лінія паводзінаў, яна абсалютна натуральная. Большасць краінаў, невялічкіх краінаў у такіх умовах, яны і намагаюцца дадаць нешта да сваёй бяспекі праз тое, каб з'яўляцца нейкай пляцоўкай. У дыпламатычным ці акадэмічным слангу гэта называецца добрымі паслугамі, і робіцца ж усё гэта, і тут таксама ёсць часам неразуменне ў сродках масавай інфармацыі, сярод каментараў. Тут не важнае тое, што нехта там выглядае як міратворец ці не выглядае, а тое, што праз гэтую пляцоўку просто крышачку, як Дзеніс сказаў, пашыраюцца знешнепалітычныя магчымасці. І калі мы кажам ужо больш так канкрэтна, у нас ёсць канкрэтныя ваенныя абавязальніцтвы перад Расіяй. І зразумела, што кіраўніцтва краіны ніколі не пойдзе на тое, каб адмаўляцца ад гэтых абавязальніцтваў. І не дай Божа, прыйдзе той час, калі трэба будзе іх выконваць. Але ж пакуль сітуацыю яшчэ можна хаця б неяк стрымліваць ад гэтага, для нас абсалютна як паветра патрэбная гэтая магчымасць крышачку заставацца па-за межамі канфліктаў. Як паказаў крызіс ва ўкраіне, менавіта праз гэтую пляцоўку мы гэта і робім. То бок гэта ў першую чаргу нацыянальныя інтарэсы і інтарэсы бяспекі Беларусі. Ну так, сапраўды, як на Швейцарыю паспрабуй зараз хто-небудзь нападзі, дзе ўсе там банкі і ўсіх грошы, так і тут перамоўная пляцоўка патрэбная ўсім. І кожны можа палічыць патрэбным заступіцца за нас. Такая падушка бяспекі. Тут, канешне, шмат яшчэ трэба працаваць, патрэбная гісторыя такіх намаганняў у знешняй палітыцы, але ж здаецца, што гэта трэба рабіць тут і цяпер. Дзякуй вялікі. Дзяніс Мельянцоў і Яўген Прыгерман былі ў нас сёння в эфіры. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук у 15 гадзінаў. У нас у гасцях дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая і грамадскі актывіст Павел Белавус.
поговорим про законопроект об выкарыстанні і ахове бел-чырвона-белого сцяга. Слухайте Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Вітаем вас на хвалях Еўрарадыё. Пры мікрафоне Ліза Кучарава. Еўра... Вітаю слухачоў. Трэцяй. І у вырашэнні гэтых экспертаў і іх магчымасці неяк тут прасоўвацца. больш падрабязна Абязанасці гэты ест. цікавасць унутры Вітаю слухачоў YouTube у студыі. Мае сённяшнія госці кіркі дыяльшняя палітыка этой жа ініцыятывы Янцоў. Яшчэ Новага свету здесь пасля нашага форуму, але падкрэсліваю проста вагу экспертаў і іх магчымасці неяк тут прасоўвацца. Яшчэ вярнуся да форума, а потым паговорым пра законапраект Еўрарадыё. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. Будуць і уяўляць